Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Міхаіла Агінскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Прадстаўце, калі ласка, нашага госця і яго вядомы род. Род Агінскіх – гэта славуты магнацкі род Беларусі. Это род, які праславіў нашу краіну шматлікімі вядомымі асобамі. І адным з іх з'яўляецца вось якраз Міхал Кляфас Агінскі. Большасць людзей ведаюць яго па тым паланэзе, развітанне з радзімай ці паланэз ля мінор. Аднак ён быў асобай значна больш шматбаковай, шматграннай. Нягледзячы на тое, што ён нарадзіўся ў Польшчы, у Гузаве, 1765 годзе, ён пражыў вялікую частку жыцця на тэрыторыі Беларусі, у маёнтку Залесся, сённяшні Смаргонскі раён. І менавіта тут, на тэрыторыі Беларусі, ён склаў свой знакаміты паланэз развітання з радзімай у час паўстання Тадэуша Касцюшкі ў 1794 годзе. Ён быў чалавекам, які адначасова сябраваў з Аляксандрам I і з Напалеонам I. Ён быў чалавек, які вельмі моцна любіў сваю краіну, але памёр у Італіі, пераехаўшы туды ў 1822 годзе. Ён быў чалавекам, які пакінуў пасля сябе шмат загадак. Герой унікальны. Агінскі ў гісторыі. Як музыкант, пісьменнік, палітык і дыпламат. Што скажаце? Вельмі правільна вы пералічылі ўсе тыя ягоныя іпастасі, пра якія сёння мы шмат ведаем, але з іншага боку, самае моцны і самы вялікі такі блок ягонага жыцця гэта было менавіта звязана з ягонай дзейнасцю ў якасці дыпламата. Ён быў дыпламатам па сутнасці свайго жыцця, пачынаючы ад самага пачатку сваёй такой палітычнай кар'еры і фактычна да канца свайго жыцця. І ён імкнуўся зрабіць так, каб адрадзіць Вялікае княства Літоўскае пасля апошняга падзелу Рэчы Паспалітай. Ён імкнуўся гэта зрабіць, выкарыстаўшы тую палітычную кан'юнктуру, якая была ў тагачаснай Еўропе. Ён збліжаецца з Аляксандрам I і прымушае паверыць у тое, што магчыма адрадзіць Вялікае княства Літоўскае нават кіраўніцтва Расійскай імперіі. Мне здаецца, што сапраўды Міхал Кляфас Агінскі гэта ў першую чаргу дыпламат. Безумоўна, кампазітар, безумоўна, яго шмат музычнай спадчыны ягонай, але з іншага боку, мы ведаем невялікую яе частку. І на сённяшні момант для мяне асабіста Міхал Кляфас Агінскі это чалавек, які быў чалавекам таго часу і разам з тым чалавекам вечнасці, калі хочаце. Таму што ягоная дзейнасць настолькі шматгранная, што, здаецца, патрэбна некалькі жыццяў, каб гэта ўсё ахапіць. Як склалася яго сямейнае жыццё? У яго было дзве жонкі, і вось хачу спыніцца на трошкі ягонай біяграфіі шлюбу з апошняй Марыяй Дэнеры. Яна была італьянкай, яны жылі ў Залессі. Залессе гэта паўночныя Афіны, як тады называлі. 4 дзяцей у іх было. Сямейнае жыццё у яго, у прынцыпе, было вельмі цікава. Пабудаваўшы палац у Залессі, яны падзялілі гэты палац на дзве паловы. Была частка жонкі, частка яго. Была вельмі важная такія моманты, калі ўся сям'я сустракалася вось разам у такой зале, там, дзе яны абедалі, снедалі. Былі такія мацыёны, прагулкі сямейныя ў іх разам. І, безумоўна, са сваёй жонкай ён дзяліўся тымі палітычнымі планамі, тымі праектамі, якія ён рабіў. Ён вельмі шмат вандраваў, ён быў вельмі шмат у паездках. І вельмі шмат пісаў сваёй жонцы. Вось гэтыя лісты да ягонай жонкі, гэта, конечно, цэлыя тамы можна выдаць у нейкім сэнсе той перапіскі. І фактычна, калі мы сёння маем электронную камунікацыю, можа нам не так гэта зразумела, але тады б гэта было вельмі вялікай працай вось апісваць усё сваё жыццё. І дзякуючы вось гэтаму мы ведаем вельмі шмат пра ягоны побыт, пра ягоную штодзённасць. Жыццё ў эміграцыі пасля паўстання.
Пасля паўстання 1794 году ён быў пазбаўлены ўсіх сваіх маёнткаў, выехаў у Великабрытанію спачатку, пасля жыў у Францыі некаторы час, у Італіі быў. Ён памірыўся з расійскай імператрыцай, трэба прызнаць гэты факт. Ён умеў знаходзіць агульную мову з усімі, з Кацярынай II, з Паўлам I, які варожа ставіўся да Кацярыны II, з Александром I і з Наполеоном I, які варожа ставіўся да Александра I. Вось мастацтва дыпламата. І таму сама Кацярына яму вяртае маёнткі, афармляе дакументы, а Александр I нават заплаціў ягоныя даўгі, таму што лічыў чалавекам вельмі патрэбным для расійскай імперіі. Чаму Агінскі, чалавек, які марыў пра адраджэнне Вялікага княства Літоўскага, згадзіўся служыць расійскаму імператару? Мне здаецца, што ён разлічваў на тое, што расійскі імператар на той момант пад пагрозай вайны з Наполеонам ён пойдзе на аўтаномію. Мы бачым, што была аўтаномія ў Фінляндыі. Мы бачылі, што аўтаномія была ў Польшчы, пазней створана, але ўсё ж яна была. І Агінскі ён вельмі моцна разлічваў, што будзе адроджана аўтаномія Вялікага княства Літоўскага, на чале яе стане сястра Александра I, і гэта аўтаномія яна ахопіць землі сучаснай Літвы, Беларусі і Украіны. І вось такое Вялікае княства Літоўскае са сваім укладам жыцця у складзе расійскай імперіі, але асобна ад расійскай імперіі. Вось такі быў ягоны план. І ў гэтым сэнсе ён фактычна атрымаў падтрымку Александра I, але з-за ўнутраных палітычных прычынаў і геапалітычных гэты план не ўдаўся. Прыгадайце нейкі цікавы гістарычны факт з ягонай біяграфіі. Мне здаецца, што вельмі цікавы такі гістарычны факт, калі ён падарожнічаў у Францыю перад вайной 1812 году, калі ён сустракаўся з Наполеонам, і ён пераконваў Наполеона выбраць сабе за жонку, парадніцца нейкім чынам з расійскім імператарам. Агінскі на той момант, фактычна ён не займаў ніякай дзяржаўнай пасады, але быў вельмі ўплывовым чалавекам. Нават Наполеон яго характарызаваў, што ён яго амаль пераканаў паверыць у тыя планы, якія ён не хацеў ажыццяўляць. Можна сказаць, мог уплываць на моцных гэтага свету. Песня ляці ў далёкі шлях, віруе ў небе белы птах, што ведае, дзе мой бацькоўскі дом. Ён бачыў тую ветлую каханую, што мне наканавана. В садзе пад галінай безучуліся нам гукі паланезу. Я даволі часта думаю, колькі таленавітых людзей нарадзілася на Беларусі. Вось, напрыклад, Агінскі. Яго жыццёвыя перакананні і пачуцці ператвараліся ў музычныя кампазіцыі, літаратурныя творы, дыпламатычныя намаганні. Месца, дзе ён жыў, называлі паўночнымі Афінамі, а яго каханыя лісты – знаходкі для гісторыкаў. Не трэба глядзець у люстэрка і сумаваць. Нам неабходна шукаць свой шлях у жыцці і пісаць свой паланез. Жыццё – гэта тое, што засталося, і якія мелодыі мы пакінем, залежыць ад нас.